станцыйная драма паводле аднайменнайповесці васіля быкава, сумесная вытворчасць рассеі нямецчыны, Латвіі, нідарляндаў і беларусі.Ржыссер серргей лазніцы, які нарадзіўся ў беларусі, вучыўся і працаваў ва ўкраіне рассеі, жыве ў нямецчынні. Дзянне адбываецца ў 1942 годзе на акупаванай немцамі тэрыторыі беларусій. Г героерй фільма чыгуначнік сушчэння уцягнуты ў жорсткі канфлікт паміж партызанамі і акупантамі. У неверагодна цяжкіх абставінах ён мае зрабіць няпросты маральны выбар. У ролі сушчэнні расійскі актор беларускага паходжання ладзімир швірскі. Карціна ўдзельнічала ў асноўнай конкурснай праграме шестьдесят пят аансскага кінофестывалю, дзе была выганараваная адмысловым прызам фепрэсі. А трымала гран пры на шэрагу міжнародных кінафестываляў улучана з фестывалем лістапад у менску ў 2013 годзе. гостцем кінолюбу сёння беларускія літаратуразнаўца, крытык Анатоль Івашченко. Аповесь васіля быкава у тумане экранізуецца другі раз. Раней экранізваліліся такія творы быкава, як альпійская баляда, абеліск, знак бяды, трэцяя ракета, дажыць да швітанку і шэраг іншых. Увогуле я так бы сказаў, што, напэўна, з усіх беларускіх пісьменнікаў Ваіль быкаў найбольш экранізаваны. Чаму? кінеррэжысеры так часта звяртаюцца да творчасці васіля быкава, што яны шукаюць перадусім у творах пра вайну. Мне здаецца, што э, кірэжыы кінарэжысерам здаецца, што э, экранізаваць быкава проста і э, трошачка можа быць часам наіўна , лічыць, вось яны зараз возьмуць і вельмі хораша проста экранізуюць быкава, але на выхадзе мы бачым, што э, не хачу хоч, нікога пакрыўдзіць, але гэтыя экранізацыі э, стаюцца вельмі недасканаламі, яны стаюцца вельмі далёкімі як бы ад тэксту і там у кожны бы новы рэжысёр, пачынаючы там вось ад тых прыкладаў, якія вы назвалі і прыкладу пазнейшага часу ён лічыць, што ён зможа гэта зрабіць лепш і, магчыма што спадар лазніцы, канешне ж, адштурхоўваючыся ад папярэднікаў, ён хацеў сказаць э, лепш, ён хацеў сказаць глыбей і адразу магу сказаць, што мне здаецца, што у яго атрымалася. пакуль мы гаварыць пра фільм лазніцы, давайте э, зразумеем якое месца, аповесь быкава у тумане займаю увогуле ў, ў ягонай творчасці і ў беларускай літаратуры чым адметная гэта аповесь што да яе ўжо сергея лазніца звярнуўся рэжысёру з сусветным імем так я лічу что канене э, гэтаповесь невыпадковая і э, невыпадкова што менавіта яе абраў сергея лазніца дзесьці я чытаў что ён гадоў десятьсяць рыхтаваўся э, да здымак эта афірма про про гэта сказал я лічу что гэта ну як бы апагейей творчасці быкова пра вайну что э, у прынцыпе тое что пісаў быкал пра вайну раней да гэтай оповесці шмат у чым было падрыхтоўкай да напісання гэтай аповесці так з першага такого гледзяшча это вельмі просты твор ён э, вельмі лагічны ён вельмі зразумелы і скажем тое что лазніца э, здымаючы фільм можа быць нават трошкі э, яго ускладніў гэты твор і тро вось у гэтым аддаліўся тэксту э, гэта яго права як мастака вось, але мне здаецца что васюй владимирович вось тут хацеў паказаць і сфармуляваць э, нейкія свае асноўныя ідэі пра вайну і чалавека ў ёй а ці толькі пра вайну гэты твор гэты твор пра чалавека на вайне, то бок канене найперш пра чалавека, але на фоне вайны про тое э, ці можа чалавек змяняцца ці змяняецца чалавек на вайне, бо калі мы прыгадаем э, ключавы дыялог герояў сушэння і войціка у лесе, то сам сушэння натуральна вуснымі сушэні быкаў э, запытваецца у тым ліку і у человекаа і у чытача ці змяняе вайна чалавека восьось жыў чалавек а пасля раптам здарылася вайна и чалавек змяніўся і вось гэты вясковец ён жыў э, яго там э, на яго навялі паклёп і раптам і адна вяскоўцы якія яго ведалі перастаюць яму верыць і нават жонка і восьось у гэта здзіўля я ж быў таким які я ёсць і таму канешне гэта аповесть найперш пра адказнасць пра маральны выбар і пра сумленне чалавека гэта твор пра чалавека але канешне без вайны не было быкава і не было б творчасці быкава бы быку... каўтара быка з ваша гледзяшча дэыізуее ён абсалютна дэгераізуе то бок на вайне ёсць толькі ахвяры чалавек ахвяра вайны гэта не няма супергерояў Але гэта ўсё ж чалавек зім вельмі моцным маральным стрыжнем, амаль заўсёды да ў быкава, але пры гэтым гэта не супергерой, канене, гэта не комікс, які ляпіў сацыялізм з вайны. Для кіно вельмі важныны такі паак, як драматызм. Не можа на экран немагчыма на экран ці сцэну перанесці твор без асаблівай якасці драматыму. У чым выяўляецца драматызм твору Васіля быкова якія абчыняюць шлях гэтаму твору на экранцы ссценну мне <свист> здаецца, што у дадзеным выпадку вырашальным з'яўляецца тое, як працуе рэжысёр, як працуе каманда, як працуе аператар і акцёр найперш наколькі бо вельмі часта мы бачым ізноўжо паўтаруся што экранізацыі стаюцца вельмі далёкімі ад тэксту у дадзеным выпадку лазніца вельмі акуратна падышоў да тэксту калі мы возьмем тэкст і прассорчым па дыялогах то яны э, вельмі дакладныя Вось, э, і канешне шмат у чым э, гэтая гэта аповесь быкова яна, яна сапраўды э, добра э, ста, яна не дае вялікай работы для сцэнарыста і у дадзеным ну, выпадку як рэжисёр сцэнарыст яны ішлі цалкам следам за тэкстам яны там не прыдумлялі нейкіх асаблівых хадоў ну сцэна з якой пачынаецца фільм спавешання яна конечно, ей, з яе кніжка не пачынаецца але тым не менш у большасці складнікаў э, ова праз актораў ўводзіць у атмасферу драмататычную атмасферу таго часу і калі чалавек аказваецца перад выбрам. Анатоль, калі фільм у тумане уключылі ў праграму менскага кінафестывалю лістапад, для мной гэта было вялікай нечаканасцю, а тым больш перамога гэтага фільму. Нечаканасцю у тым сэнсе, што вельмі доўгі час, як за камуністамі, так і пра цяперашняй уладзе быкоў быў не самым камфортным ці пажаданым аўтарам для уладаў. Ці можна казаць, што звязку вот з перамогай гэтага фільма на фестывалі. Узвязку з тым, што паступова пачынаюць паказваць іншыя фільмы на экранах беларускай тэлевіззы, што Ваіль быкоў паўнавартасна вяртаецца ў беларускі культурны канантэкст. Гэта другое так бы моіць пытанне, а першае чын і чаму ён быў некамфортны і застаецца і непажаданым лад я лічу што з часоў калі быкаў пачынаў пісаць мала што змянілася у як бы галовах тых людзей якія кіруюць і канешне ж на фоне э, сацыялізму які нібыта усё пра вайну сказаў і хутенька поставіў кропку наши не нашы героі антыгероі э, даследаванні чалавека ў вайне быка яны канешне ж вельмі моцна ішлі ў разрэз з генеральнай ліній і насамрэч э, сёння тое што гаворыць быкаў і тое што праз яго спрабуе дагаваыць э, той же самай лазніца яно застаецца вельмі актуальным бо мы бачым, что вайна зусім побач вайна працягваецца і нараджаюцца хлопчыкі якія ідуць на вайну якія які хочуць быць героямі але калі б была на тое магчымасць усе творы быка я б хацеў загрузіць у галовыным верхованым галоўнакамануючым канешне гэта на жаль немагчыма зрабіць але звышзадача быка паказаць что сапраўды вайна гэта страшная трагедыя, што на вайне герояў няма на, га... на вайне ёсць толькі ахвяры выключна ёсць канене здраднікі есть людзі якія як герой аповесці ў тумане вырашаюць іншым чынам сітуацыю ёсць абставіны, якія людзей до да гэтага штурхаюць таму нічога не змянілася быаў кане як быў нязрушным так ён нязручным і застаецца але я хацеў бы канешне ну, прапанаваць э, гледачу гэты фільм глядзець спакойна ўдумліва канене гэта фільм фестывальны гэта фільм такі медытатыўны гэта э, ну такая мона кажутаркоўшчына так? э, я не ведаю як бы скажем сам васильй владимирович ці б спадабаўся яму гэты фільм асабліва ведаючы стаўленне быкава да яго экранізацыі але ўсё гэта ну, я лічу вялікі поспех беларускага рэжысёра беларускай каманды беларускіх акцёраў таго ж самага галоўнага героя якога цудоўна увасобіў свірскі владимир Вось. Шо ж тады напэўна пажадаем нашым э, гледачам э, засяруць увагу на гэтым вельмі складаным э, кінатворы э, напэўна не адыходзіць першых десять пятнадцать хвілін ад экранаў э, прымусіць пастараць... сябе ўвайсці у гэтую вельмі складаную драматычную трывожную трагічную атмасферу фільма шка дзяку